славить голос мой. Иисус, моц моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, в им я отшукав, чего прагнула сумление, мне душу руку подал, шлях до неба показал. Иисус, моц моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, в им я отшукав, чего прагнула сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, брати і сёстры. Сёння ў гэты прыгожы вечар зімы, ўжо канца зімы каляндарнай. Сонейка нас радуе, усміхаецца, але таксама і наша прысутнасць сёння тут выклікае, напэўна, усмешку ў Бога, бо з радасцю глядзіць на нас і бачыць сваіх дзяцей, сваіх сыноў і дачок, якія сёння запрагнулі прыйсці, каб быць з ім, аддаць яму пашану, але таксама прыняць усё тое, што ён хоча ўкласці ў нашыя сэрцы. Сёння будзе цяжкая тэматыка да разважання. Евангелие, якое мы пачуем, ставіць перад намі вялікае заданне, але калі мы здолеем прайсці гэты шлях з Езусам, з ягонымі словамі, з жывым ягоным словам, то здолеем таксама перамагчы шматлікія праблемы, цяжкасці і тыя пераграды, якія ў нашым жыцці існуюць і вельмі часта не дазваляюць нам ісці далей. Гэтая святая мша ахвяравана ў інтэнцыі запамерлага Яна Бароўскага ў 8-ю гадавіну і запамерлага Юзафа, Галіну, Вацлава з памерлых сям'і Бароўскіх. Прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу всемогутному. Вам, браты и сестры, что Зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельми вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю і вас, Всіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога наш. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей.
святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, навучи нас быть разважливыми, каб словами и чином мы выконывали тое, что Тебе дасподобы, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні падняўся Саул і з 3000 чалавек, выбраных сярод сыноў Ізраіля, рушыў у пустыню Зіф, каб шукаць у пустыні Зіф Давіда. Тым часам уначы Давід і Абісай наблізіліся да войскаў ягоных і знайшлі Саула, які ляжаў і спаў у лагеры сярод палатак. Яго дзіда была уторкнутая ў землю каля галавы ягонай, а Абнер і людзі спалі вакол яго. І сказаў Абісаў Давіду: «Сёння пан аддаў ворага ў твае рукі, таму дазволь мне адным ударам прыбіць яго дзідай да зямлі, другому ўжо не спатрэбіцца». І сказаў Давід Абісаю: «Не забівай яго, бо хто можа беспакаранна падняць руку на памазанніка пана?» Тады Давід узяў дзіду і збан з вадою, які стаяў каля галавы Саула, і яны адышлі. Ніхто не ўбачыў, не заўважыў і не прачнуўся, але ўсе спалі, таму што пан паслаў на іх глыбокі сон. А Давід перайшоў на другі бок і стаў наверсе гары, так што паміж імі была вялікая адлегласць. І Давід закрычаў Саулу: «Вось каралеўская дзіда, няхай адзін са злухой прыйдзе і возьме яе, а пан адпаліць кожнаму паводле справядлівасці і вернасці ягонай. Бо сёння пан аддаў цябе ў мае рукі, а я не захацеў падняць руку сваю на памазанніка пана». Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Милосердный есть Пан и ласкавый, милосердный есть Пан и ласкавый. Благослови душа моя Пана, и усё нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердный есть Пан и ласкавый, и Он отпуская все беззаконие Твое и вылечивая все Твои хворобы. И Он життё Твое ратуе от загубы, литостью и милосердностью Тебе коронуе. Милосердный есть Пан и ласкавый, милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, не поступая с нами поводле грехов наших и не отплачивая поводле провинов наших. Милосердный есть Пан и ласкавый, як далеко усход от заходу, так отдалил от нас ён наши провины. Як литуется батька над сынами,
Так змілується Пан над тими, хто Його боїться. Милосердний єсть Пан і ласкавий. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, першы чалавек Адам стаў жывой істотай, апошні Адам – жыватворным духам, але не духоўнае першае, а цялеснае, потым духоўнае. Першы чалавек з пылу, зямны, другі чалавек з неба. Які быў зямны, такія і зямныя, які нябесны, такие и небесные. И як мы носили в образ земного, так будем носить в образ небесного. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую заповедь даю вам, каже Пан, каб ви любили один одного, як я полюбив вас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Кажу вам, хто слухає, любіться ворогів ваших, добро робіться тим, хто вас ненавидить. Благословляйте тих, хто вас проклинає, молітеся за тих, хто вас кривдить. Тому, хто ударив тебе по щаце, подстави другую, і тому, хто відбирає у тебе плащ, не забороняє взяти кашулю. Кожному, хто просить у тебе, давай, от того, хто взяв твоє, не домагайся звороту. Робіте людям так, як хочете, каб яны вам робили. Бо коли любите тих, хто любить вас, якая вам за гэта падзяка? Бо грешники так само любят тих, хто их любить. І коли чините добро тим, хто вам чинить добро, якая вам за гэта падзяка? І грешники робят тое самое. І коли позичаєте тим, ад кого спадзяєтеся атрымаць назад, якая вам за тое падзяка? Бо і грешники позичають грешникам, каб атрымаць столькі ж. А вы любіце ворогаў ваших, і чыніце добро, і позичаєте, не чакаючы нічога ўзамен. І будзе ўзнагарода вашая вялікая, і будзеце сынамі найвышэйшага. Бо ён ласкавы да няўдзячных і да злых. Будьце милосерднымі, як Отец ваш милосердны. Не судзіце, і не будуць судзіць вас. Не асуджайце, і не будуць асуджаць вас. Прабачайце, і прабачаць вам. Давайте, і будзе дадзена вам, меру добрую, уціснутую, трэсеную, з верхам адсыплюць вам у падол ваш. Бо якую мерою мераеце, такой і вам будзе адмерана. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Паважаныя браты і сёстры, псіхалогія нам кажа, што існуюць некалькі тыпаў прывязанасцяў. Ёсць тып, які называецца трывожны, ёсць тып, які называецца пазбягаючы, ёсць тып, які называецца надзейны. Ну і хіба чацвёрты, гэта такая мешаніна паміж трывожным і пазбягаючым. Кожны з нас фактычна належыць да якога з гэтага тыпу. Надзейны тып – гэта той чалавек, які свайго з дзяцінства меў добрую падпору у сваіх родных, у сваіх бацьках, калі, так скажам, гэты працэс выхавання быў сталы, быў на ўзроўні, калі бацькі ведалі, што і як даць свайму дзіцяцю. Не толькі кажу цяпер пра веданне псіхалогіі ці там нейкіх прынцыпаў выхавання, але перш за ўсё таксама, напэўна, духоўнасці. Бо нават можна не ведаць нейкіх прынцыпаў псіхалогіі, але быць чалавекам духоўным і так, менавіта кіруючыся
любоўю мы будзем чыніць тое, што неабходнае. Ну, бо, скажам так, дзякуючы Божай ласцы ў нас мы будзем ўсё роўна рабіць справы Божыя, якія і так будуць вельмі чалавечныя. Тып трывожны – гэта тып такіх людзей, якія ў сваім дзяцінстве, у сваім выхаванні вельмі часта былі адзінокімі. Вельмі часта не хапала каго-то з бацькоў, ці гэта з прычыны працы, нейкіх выездаў даўжэйшых, ці адсутнасці ввогуле, але ў большасці тады, калі, канешне, хтосьці з бацькоў быў, але вось менавіта гэтае дзіця, яно перажывала пэўную адзіноту. І так фактычна стаўшы дарослым чалавекам, будучы прыналежуючы да гэтага тыпу трывожнага чалавека, да тых будавання адносінаў трывожных, такі чалавек вельмі часта хоча ўсё кантраляваць. Кантраляваць, баіцца менавіта, што другі партнёр, гэта можа найбольш праяўляецца паміж мужчынай і жанчынай на пачатку адносінаў, знаёмства, потым, вядома, это пераносіцца і на сужанства, але это таксама адносіцца і да нашых сяброўскіх адносінаў, бо гэта заўсёды будаванне нейкай сувязі паміж людзьмі. І такі чалавек заўсёды будзе баяцца менавіта згубіць гэтыя адносіны. Позна напісаў гэты чалавек, не адразу адказаў, не адзваніўся, выклікае ўжо трывогу. Такі чалавек будзе вельмі моцна канцэнтравацца на сваіх перажываннях, на сваіх эмоцыях. Гэта, канешне, вельмі моцна нішчыць гэтыя адносіны. Ёсць чалавек пазбягаючы, таксама такі тып адносінаў. Гэта ў большасці дзеці, якія выхоўваліся у неразуменні рэакцыяў сваіх бацькоў адносна сябе. Яны часамі не ведалі, чаму бацькі былі агрэсіўныя, чаму вельмі часта гэта магло змяняцца нейкай ласкай. Для них была незразумелая гэта рэакцыя. Яны не ведалі, калі сябе можна чуць бяспечна, калі трэба хавацца, калі можна было расслабіцца. І ўжо будучы дарослымі, вельмі часта баяцца менавіта быць астаўленымі, пакінутымі. Калі прыходзіць такі момант паглыблення адносінаў між чалавекам з такім тыпам пазбягаючым, то такі чалавек вельмі часта сам прарывае адносіны, сам адыходзіць, правакуе нейкі канфлікт, бо баіцца, што зноў можа быць, в пэўным сэнсе, пакінуты, астаўлены, і тады таксама церпіць гэтыя адносіны, церпяць у гэтыя адносіны між людзьмі, між сужанкамі ці паміж хлопцам і дзяўчынай. Ёсць змешаны тып, пазбягаючы і таксама трывожны. Мы тады кажам, што гэта чалавек жыве ў такіх эмацыянальных качелях, што то настроение такое настрой, то другі, і такім чалавекам сам вельмі цяжка, бо мы не ведаем, з чаго чакаць. Навошта я сёння распачаў гэта казанне менавіта з такого трошачкі, можа, не вельмі ўданага, але такого лекцыі, міні-лекцыі ў псіхалогію. Бо мы сёння чуем першае чытанне пра цара Саула і будучага цара, але ўжо той момант Давіда, слугі Саула. Саул у пэўным моменце, калі мы ведаем святое пісанне, не ведаючы, вы чыталі кнігу Самуэля, чи памятаеце гэтыя зместы, Саул у пэўным моменце вельмі полюбіў Давіда, а потом вельмі рэўнаваў яго. Полюбіў чаму? Таму што так насамрэч мы ведаем, што Давід перамог філісцімлянцаў, забіў Галіата, і гэта была вялікая перамога, дзе менавіта, калі б гэта не сталася, то войска габрэйскае, напэўна, было б знішчана. І потым, калі ён ужо, скажам так, уцелавіў Давіда ў сваё войска, прыблізіў да сябе, то Давід вельмі таксама глыбока пасябраваў з сынам Саула, з Абісаломам. Вельмі глыбокая была Янатанам, прабачце. Вельмі было так глыбокае сяброўства. Янатан так любіў Давіда,
як кажа Святое Пісанне, як самога сябе, нават больш. І ў пэўным моманце бацька, Саул, кароль, калі ўбачыў гэта, калі чуў песні, якія спявалі жанчыны габрэйскія, што Саул пабіў тысячы, а Давід дзесяткі тысячаў, да ў яго сэрца распачаліся менавіта уваходзіць гэтай поўныя злосці, падазроннасці, рэўнасці, думкі. І мы ведаем, што ён неаднойчы прагнуў забіць Давіда. І ў пэўным моманце Бог дапускае, чтобы злы дух апанаваў Саулам. І то, што мы сёння чулі, гэта ўрывак, дзе менавіта Саул лётае са сваёй гвардыяй, са сваім войскам за Давідам, каб яго забіць. Але Давід нічога не зрабіў такога, каб заслужыць на то, чтобы быць абвешаны здраднікам, ці той, які, можа, хацеў зрабіць нейкі дзяржаўны пераварот на двары караля. Ён не ведае, не разумее, чаму Саул да яго так адносіцца. Па-чалавечу не разумее, духоўна, напэўна, разумеў. І ў пэўным моманце мы чуем, што Бог аддае Саула ў рукі Давіда. У гэтым першым чытанні мы сёння чулі, што менавіта Давід са сваімі найбліжэйшымі паплечнікамі уваходзіць у стан Саула, дзе ўсе моцна спалі. Саул спачываў пасяродку гэтага абозу, і там, дашоўшы менавіта, дзе спачываў Саул, вынуў дзіду Саула з зямлі і ўзяў менавіта гэты дзбаночак для вады і адышоў. Хаця яго паплечнік кажа: цар, ёсць шанец, можна яго забіць. Адзін раз я толькі праткну яго, больш не трэба будзе. І Давід тады сказаў: не можна падносіць рукі на памазаніка Божага. Бог яго калісьці абраў за цара. Не можна. І адыходзіць. Выходзіць далёка, выходзіць на пагорак, крычыць да Саула, они абуджаюцца і кажа: Бог выдаў сёння, але я не ўчыніў табе зла, бо не прагну зла табе. Вось паглядзі, твая дзіда, вось твая менавіта гэты колшык для вады, прыйшлі сюда свайго якога-то слугу, кага гэта забярэ, але ты сёння быў у маіх руках. Будзе яшчэ адзін момант у пячоры, калі таксама Давід зможа адрэзаць кавалак плашчу Саула і потым скажа: паглядзі, я мог цябе забіць. У чым сэнс? Чаму сёння Касцёл дае нам да разважання менавіта ў кантэксце сённяшняй Евангелія, дзе пан Езус кажа прабачэння для нашых ворагаў і для таго, каб мы маліліся за нашых ворагаў? Чаму сёння дае нам да разважання? Таму што тады, калі мы сустракаемся з цяжкасцямі ў адносінах, тады, калі ёсць людзі, якія нас не любяць, альбо мы каго-то не любім, калі хто-то робіць нам зло нейкае, калі хто-то нас нішчыць словамі, учынкамі, даражэнькія, вельмі часта, наверно, у большасці, гэта людзі, якія былі моцна параненыя. Сёння рэчы кепскія, благія, якія мы робім у большасці з таго, што мы носім у сабе раны. Носім страх, носім, праўда, неспакой. Бо Бог, стварыўшы чалавека, стварыў чалавека добрым. Ніхто з нас, ні Чыкаціла, ні Гітлер, ні Сталін не быў створаны праз Бога тымі людзьмі, якімі яны потом сталі. Нікаго Бог не стварыў, каб стаўся ён вялікім нейкім злодзеем. Не стварыў Бог Юду Іскарыота для таго, каб ён яго здрадзіў. Не стварыў Бог нейкіх насільнікаў, праўда, для таго, што чалавек ужо быў як бы прадрачоны тым, што ён мусіць зрабіць нейкае зло ў гэтым жыцці. Не. Мы у большасці нясем раны у сваім сэрцы, у сваёй душы. І потым, згодна з гэтымі ранамі, мы паступаем. Злы дух, ён мае магчымасць так датыкаць на нашых ранаў, што як такі, ведаеце, як наша пані-арганістка умее добра граць на арганах, ведае, калі націснуць якую клавішу. Бо калі я бы сёння сеў бы, пайграў бы, то бы, напэўна, бы уцяклі з касцёла, бо сказалі, хто пусціў яго туды да інструмента. Бо я не умею граць так на аргане. Але хто умее, то выдабываюцца з гэтага музычнага інструменту прыгожыя звукі, гукі, і мы чуем, спяваем, разумеем, і бавіць гэта наш слух, і мы цешымся з гэтага. А таксама злы дух, ён патрафіць заіграць на нашых ранах, на ранах, якія былі нам заданыя. І умее так спрытна гэта зрабіць, што выклікае ў нас пэўныя
рэакцыі. Если я сёння раблю нейкае зло, если сёння лёгка з кімсьці змагаюся, каго-то кляну, з кімсьці, правда, маю якую варожасць, то паверце мне, што не з прычыны таго, што той ён злы. Ён можа зрабіць якое-то зло, але з прычыны таксама сваёй параненасці. Бо інакш, если бы мы сёння, прыслухаўшыся да Евангелія, якое чуе, то тады, правда, Езус кажа аб гэтай любві непрыяцелей, аб тым, правда, каб быць добразычлівым да тых, хто нас гоніць, хто нас не любіць, хто з'яўляецца нашым ворагам, было бы тады бессэнсоўна і нават у нейкім сэнсе прыкра і можа нават нелагічна. Тады было бы это нелагічна. Бо калі мы, як людзі, які пазнаючы Бога, умеем на пэўным этапе нашага духоўнага станаўлення, умеем на пэўным этапе вучымся глядзець у тое, кім ёсць чалавек. І першае, што Бог дазваляе нам убачыць у другім чалавеку, это прыгажосць. Прыгажосць тую, якую стварыў Бог, ствараючы гэтага чалавека. Калі мы ўжо вучымся і навучыліся такому, то перш за ўсё ад нас ужо адыходзіць прагненне гэтага чалавека асудзіць, прагненне гэтаму чалавеку зрабіць нейкае зло. Бо я разумею, чаму ён так паступае. Другой момент, калі мы яшчэ больш узрастаем у нашай веры, у нашым адносінах з Богам, мы ўжо ведаем, як гэтаму чалавеку дапамагчы, як падказаць яму, даць нейкі напранак. Прабываючы у святле Святога Духа, мы знаходзім патрэбныя словы. Бо, ведаеце, чужыя памылкі і праблемы мы лёгка бачым. І вельмі лёгка таксама даём рады. Нам лёгка сказаць, што ты то не робіш, гэтак не робіш, тут не праў, тут ты такі, тут ты сякі. Але знайсці слова, каб чалавеку дапамагчы, у нас не знаходзіцца. Чаму? Таму што мы лёгка бачым праблему, не бачым кораня гэтай праблемы, а калі не разумеем чаму, тады канцэнтруемся толькі на тым, што адбываецца цяпер у гэты момант. А если это яшчэ скіравана супраць мяне, то, канешне, это выклікае адветную рэакцыю, і мы тады распачынаем раніць адзін аднаго, біцца на гэтых шпагах, на гэтых мячах, ажно хто каго, праўда, не пераможа. І Езус, калі вучыць нас аб тым, чтоб мы любілі ворагаў нашых, чынілі ім добро, да, ён не кажа что-то знатнатуральнае, что-то, что мы сёння можем казаць пане Езу, но это утопія, гэта что-то, что сёння немагчыма учыніць, бо як? Ну як это учыніць, бо у мяне такі вораг, у мяне такі чалавек, это моя суседка, мой начальнік, мой, правда, можа муж мой, можа там яшчэ хто-то, альбо жанчына, якую майго мужика адарвала ад мяне сям'і, выцягнула, да. Но як? Як я магу дараваць, як я магу з этого чалавека маліцца, ці жадаць што-то для таго чалавека добрага? Таму што не разумеем, таму што не ведаем сэрца ў другога чалавека. Бог сэрца ведае. І калі мы у пэўным сэнсе ўваходзім у спаўненне нейкай місіі, якую Бог нам дае ў гэтым жыцці, як яго вучням, як хрысціянам, то ён дае таксама нам пэўныя магчымасці, дае нам пэўныя сродкі для таго, каб мы маглі нейкім чынам адзін аднаму дапамагаць. Бо, можа, неаднойчы чулі вы, што мы часамі называем так парафія, што гэта сям'я, парафіяльная сям'я. Можа, чулі такі зварот. Напэўна, тады, калі касцёл паўставаў, калі з'яўляліся гэтыя першыя супольнасці, першай парафіі у першых вяках хрысціянства, то, напэўна, гэта было вельмі сямейна. Гэта былі невялікія групы людзей, якія па прапаведаванню апосталаў верылі таму, што яны абвяшчалі. Там адбываліся, напэўна, неверагодныя змены сэрцаў, неверагоднае глыбокае пазнанне Бога. Яны перажывалі гэта ўсё разам, гэта іх яднала. Гэта былі людзі, якія не абавязкова былі між сабой звязаныя кроўнымі нейкімі вузамі. Гэта розныя былі людзі. Апосталы прыхадзілі ў розныя мясціны, гарада, і мы ў дзеях апостала асаблівым чынам чытаем, што там паверыла пару тысячаў, там пару тысячаў паверыла, далучылася да апосталаў.
Ну, то есть гэта была пэўная колькасць людзей, якая распачынала што-то перажываць у умовах вельмі складаных, бо адайсці ад язычніцтва і пайсці цяпер у некую секту, бо так хрысціянства разумелася, это было трэба таксама быць вельмі станоўчым і адважным, бо тады, вядома, да хрысціяну адносіліся як да нейкіх дзівакоў, да нейкіх сектантаў. А если яшчэ хто з юдаізма пераходзіў, то ўвогуле такіх людзей лічылі здраднікамі народу. А потым былі пераследы, фактычна мала без чаго 4 века пераследу хрысціянаў, калі за веру можна было пазбыцца жыцця. І гэтыя людзі збіраліся, як хто быў у Рыме, былі, можа, у катакомбах гэтых рымскіх, там менавіта збіраліся хрысціяне, падпольна ў гэтых крыптах, там, дзе хавалі людзей, каб, праўда, не быць схопленымі праз уладу рымскую. І тады вось менавіта людзі падтрымлівалі адзін аднаго, бо яны мелі адно сэрца і аднаго духа. Пазней, канешне, колькасць веруючых пашыралася, 313 год, дэкрэт Канстанціна Вялікага, Цэзара Рымскага, які скончыў прыследаванне хрысціянаў, які потым, правда, стала хрысціянства дзяржаўнай, можна сказаць так, рэлігіяй у Рымскай імперыі, распачаўся росквіт хрысціянства, шмат людзей прынімала Хрыста, будаваліся святыні, гэтыя старажытныя, і так далей на працягу вякоў касцёл, хрысціянства ўзмацнялася, пашыралася. І ў пэўным моманце, да, мы прыходзім у нейкую кропку тады, калі мы распачынаем губляць вось менавіта гэтае пазнанне Бога, якое калісьці выклікала такое вялікае парушэнне ў сэрцах першых хрысціянаў. Бо вера распачыналася быць як тым, што ў маёй сям'і было ад пачатку. Бо дзіця, якое нарадзілася ў сям'і хрысціянскай, панятна, станавілася хрысціянінам, хадзіла да касцёла, як мы бы сёння казалі, да, і прымала тыя праўды, пра якіх вучылі, як што-то, што нібы з'яўляецца праўдай, але паволі мы перасталі гэта перажываць. Паволі занікла вось менавіта пазнанне Бога, да, чаму? Таму што вось менавіта занікла гэтая магчымасць не занікла, але заніклі гэтыя вось працэсы глыбокія ў людзей, калі яны прагнулі, калі яны насамрэч былі адважныя. І паволі, да, калі такіх хрысціянаў станавілася штораз больш павярхоўных, то гэтыя супольнасці хрысціянскія, гэтыя гміны, парафіі, як бы мы сёння казалі, яны ператвараліся у вельмі часамі вялікія такія цэнтра духоўнасці, культу, рэлігійнасці. І па нашы дні мы сёння гэта таксама вычуваем, перажываем, што не сустракаем тут, у сваёй парафіі, узаемнай падтрымкі. Перш за ўсё ў гэтым духоўным пазнаванні, у тым духоўным узрастанні. Мы сёння, сидячы тут, не можам, напэўна, сказаць, што побач мяне сядзіць чалавек, які меў прыгожую сустрэчу з Богам, і ён цяпер так жыве, што можна з яго баць прыклад. Або сядзіць юнак, да, які так перажывае сустрэчу з Богам, бо, напэўна, яго постаць, яго жыццё, то, як ён сябе пазіцыяніруе там у школе ці дзе, но з'яўляецца прыкладам менавіта дзейнасці Божай моцы ў гэтым чалавеку. Аб скалькіх мы сёння нашых тут парафянах можам так адзін аб адным сказаць. Сколько сярод нас такіх людзей? Большасці мы адзін аднаго, можа, знаем толькі так з бачання, ну, бо Ашмяны невялікі гарадок. Можа, знаем па фаміліі, можа, па імені, хто адкуль паходзіць, хто дзе працуе. Але што мы можам сёння сказаць аб тым, які чалавек, які сядзіць побач ад мяне, хрысціянін? Насколькі вось эта вера, моц Божая сёння ў ягоным жыцці прамянюе? Або насколькі сёння гэты чалавек жыве па-божаму? Насколькі гэты чалавек не з'яўляецца прыкрым кіраўніком на працы? Насколькі з'яўляецца, скажем, такім Божым педагогам? Насколькі з'яўляецца уніклівым і вельмі мудрым лекарам? Насколькі з'яўляецца
вельмі адданай і веруючай мамай ці татай. Гэта простыя пытанні. Бо калі гэтага няма, то тады мы не разумеем другога чалавека. І тады тыя словы, які мы сёння чулі ў Евангеліі, яны становяцца насамрэч такімі утапійнымі, яны становяцца чымсьці, што, прыгожа сказана, канешне, але як гэта рэалізаваць у жыцці? Хто з нас ведае, чаму той чи іншы чалавек паступае так ці інакш? Той, хто, можа, закончыў псіхалогію, як з'яўляецца спецыялістам, можа сказаць, чаму і як больш-менш, бо вывучае гэтыя працэсы і наступствы нейкіх падзеяў з жыцця чалавека, якія могуць мець уплыў на наша сёння. Але вельмі часта, нават ведаючы гэта, мы не вельмі ахвотна прымаем такога чалавека, не вельмі ахвотна, калі сустракаемся з ім, з яго рэакцыямі, можа, з тымі дрэннымі ўчынкамі, які ён робіць, то не вельмі ахвотна, альбо, можа сказаць, не маем сілаў, каб гэтаму чалавеку супрацьстаяць спакойна з любоўю. Да, каб гэтага чалавека не асуджаць, каб гэтага чалавека насамрэч памаліцца, каб з гэтага чалавека ахвяраваць што-то, нейкую, можа, свой боль, нейкае цярпенне. Гэта простыя рэчы. Гэта то, што сёння нас павінна адрозніваць у гэтым свеце ад іншых людзей. Если сёння гэтага ў нас няма, то, на жаль, яшчэ раз паўтаруся, словы, якія мы чулі сёння з вуснаў пана Езуса, яны становяцца насамрэч прыгожымі, але вельмі адарванымі ад жыцця. А Слова Божае, яно не адарванае. Яно то слово, якое пранізвае нашу штодзённасць і якое прагне адгукнуцца таксама у нашых сэрцах. Мы сёння бачым сонейка. Вы ведаеце, што то, што сёння сонечны дзень, і то, што сёння мы бачым гэтай прыгожыя пятна свету сонечнага на нашых сценах, то, што мы сёння можам хадзіць без лятаркі, без фонарика, гэта ёсць эфект отражения, да, ад зямлі, ад аб'ектаў сонечных лучей. У космосе цёмна, гавораць, хоць сонца свеціць. То і сёння наша сэрца альбо дазваляе отражацца Божай любові і Божаму Слову, або не дазваляе. Если отражается, мы светим, з'яўляемся светачу ў гэтым жыцці. Если не дазваляем, то, на жаль, яно паглынае гэты Божы свет, і мы ходзім таксама у цемнаце. Таму хай сённяшняе Слова Божае нам дапаможа і абудзіць у нас вялікія прагненні пазнавання Божай мудрасці, Божай любові, якая дазволіць нам таксама разумець і бачыць другога чалавека. А можа, так насамрэч саміх сябе, перш за ўсё, а потым уже таксама другога чалавека. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Бачнага Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруча Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén.
Вызнаючы нашу веру Езуса Христа, праз Яго пасрэдніцтва ўзнясём да Бога Айца нашыя сумольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб з удзячнасцю праслаўляў Бога і вёў усіх да збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб цяжкасці, з якімі ён сустракаецца падчас абвяшчэння хрыстовага вучэння, умацоўвалі яго веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто абараняе правы чалавека, каб іх намаганні прынеслі чаканы плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто прагне Божага прабачэння, каб адважыліся прыступіць да сакраменту пакаяння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за парафіі, якія не маюць святыні, каб змаглі як мага хутчэй яе пабудаваць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто адышоў з гэтага свету, асаблівым чынам за Яна Бароўскага, Юзафа, Галіну, Вацлава і за памеры сям'і Бароўскіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб нашыя сем'і жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы, адары патрэбнымі ласкамі тых, за каго мы сёння молімся, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Боже наш Ойче, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плоды зямлі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі все, що ми от Тебе маєм у житті, нашую радость, боль, працу і любов. Боже наш Ойче, просім, приймі. Боже наш Ойче, просім, приймі. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свайго, а так само на користь нам і усяму Костьолу Святому. Боже наш Ойча, з належною пашаною складаючи найсвятейшую ахвяру, покорно Цябе просім, каб яна была Табе на хвалу і нам на збаўленне, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе падзяку складалі. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавека нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благослови
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спасаў на апостолу Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иесу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazusie wieki wieczny ja. Amen. Молимся, Дайца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. І будь ласкавы згодна з Твоєю волею, дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
нас упокоим. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословлены і пакліканы на вячэру ягонную. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добры Езу, пачуй мяне, у сваіх ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе. Навеки вечные, амен, навеки вечные, амен. Молимся. Усемагутны Божа, учыні, каб мы дасягнулі збаўлення, за татак якога атрымалі ў гэтым сакраменце, праз Христа Пана нашага. Амен. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння перажываем сёння сёмую звычайную нядзелю. У сувязі з хваробай побытам у шпіталі папы Францішка захвочваем да малітвы яго інтэнцыі, абласцы выздараўлення і ўсіх патрэбных ласка, каб мог як найхутчэй вярнуцца да выконвання сваёй паслугі. Аўторак, 25-й дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу 18 гадзін запрашаем бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да чалавечага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У чацверак заўсёды святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Наступная субота, першая субота месяца. Пасля святой імшы ў 9 гадзін набажэнства да безаганага сэрца Марыі шчыра запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы ў 8 гадзін, магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту, пасля святой імшы ў 10 гадзін, эўхарыстычнае набажэнства. Просім прыносіць у касцёл мінулагоднія вербы, з якіх пасля спальвання атрымаем попел на папяльцовую сераду. В парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. У пятніцу, апошні дзень месяца, адна з інтэнцый вячэрняй святой імшы за ахвярадаўцаў мінулага месяца. На мінулым тыдні адышла да пана наша парафіянка Ядвіга Юсель, 62 гады. Вечны адпачынак дай ёй пані, а святло Вечное нехай світить, нехай відпочиває у спокою вічному. Вечны адпачынак дай ёй пані, А святло вечное нехай світить, нехай відпочиває у спокою вічному. вечны адпачынак дай ёй пані, А
А światło wieczne niechaj jej świecić, niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Amen. Даверым новы распачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай. Памолімся за цяжка хворых, прыкаваных да ложка людзей нашай парафіі, іх сем'і, аб ласцы цярпялівага перажывання цярпення. Памолімся таксама за папу Францішка, аб ласцы выздараўлення і ўсе патрэбныя ласкі для яго, таксама за Жданович Паўла і Надзею, сям'і Трус, якія ўчора ў нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, В наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдав. Мария Пани Ясногурская, Молись за нас. Мария Пани Ясногурская, Молись за нас. Мария Пани Ясногурская. Молись за нас. Жадаем всім благословленого тижня, який сьогодні розпочинаємо, і на цей тиждень приймемо Боже благословення. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякуєм Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, спашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панський звестував Панні Марії і почало з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego,
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.